Путін показаў Лукашенку, хто ў доме гаспадар. Лукашенко с Путиным обмерковали легитимность Зеленского. Что касается истечения полномочий Владимира Александровича Зеленского. Лукашенко шукае притулку ў Злученых Штатах, калі адменяць роумінг. Ці там міліцыянты шукаюць дармаедаў? Чаго нельга рабіць на пляжах? Соблюдение установленных правил позволит отлично провести время. Чарговы крыжалом у Курапатах. Без Лукашэнкі нават злачынцаў не могуць затрымаць. У Горках прайшлі спаборніцтвы па грамадзянскай абароне. Здесь птицы не поют, деревья не растут. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра некаторыя цікавыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Мінулы тыдзень у Беларусі прайшоў пад знакам візіту Пуціна. Пуцінак прыляцеў ноччу, так пад покрывам ночы адлятаў. Пры поўным месяцы усё-такі належыць сілам зла. Дык для чаго ж прылятаў Пуцін? Галоўным чынам паказаць Лукашэнку і ягоным так званым элітам, хто ў доме гаспадар. Сам Путін Лукашенку так ніколі з Москвы не праводзіць. Он улетел, но он обещал вернуться. Ну і яшчэ прыгразіць Еўропе прымяненнем ядравай зброі. Дарэчы, вырашаць это будзе Пуцін, а не Лукашенка. Таму весці перамовы з Захадам за спінаю Пуціна ў Лукашэнкі ніяк не атрымаецца. Яму толькі засталося агучваць праклёны ў адрас США. Как человек, а не президент, скажу, мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Я имею в виду, прежде всего, санкции. Эти негодяи не имели права вводить санкции против судов, против самолетов, вертолетов и прочее, на которых перевозят людей. Гэта ж трэба? Нават супрацьагонныя самалёта санкцыі ўвялі. А здесь они ввели эти санкции. Это что, нормально? Это же люди перемещаются. Што хочуць, то і робяць, абураўся Лукашенка на амерыканцаў. Паводзяць сябе як бандыты. Але хто першы павёў сябе як бандыт 3 гады таму? Калі дзеля аднаго будучага зваршчыка пасадзіў замежны самалёт і спыніў палёты над краінай. Яшчэ 2 дыктатары вельмі пераймаліся легітымнасцю прэзідэнта Украіны Владимира Зеленского. Что касается истечения полномочий Владимира Александровича Зеленского, юридической чистоты здесь нет и быть не может, потому что там глубокая демократия, вы же понимаете. Все там задушено. Можа, і самалёт Януковіча садзіўся ў Гомлі для таго, каб намякнуць Зеленскаму аб зыходзе яго паўнамоцтву. Але самалёт прылятаў без Януковіча. Дык можа, это быў намёк Лукашэнку, што хутка і яму будзе пара адлятаць. Што тычыцца паўнамоцтваў Лукашэнкі, то яны закончыліся яшчэ ў мінулым тысячагоддзі, 20 ліпеня 1999 года. У лістападзе 1996 года Лукашенко на незаконным рэферэндуме працягнуў свае паўнамоцтвы больш як на 2 гады, а далейшыя выбары ўжо ніколі не прызнаваліся дэмакратычнымі краінамі. Як кажуць, у чужым воку бачаць парушынку, а ў сваім калоду не заўважаюць. Тым часам чалавека, вельмі падобна на Лукашэнку, бачылі ў буйнейшым горадзе Каліфорніі Лос-Анджелесе. Можа, сапраўды Лукашенко шукаў сабе прытулку пад самым носам у амерыканцаў, як некалі наркабарон Пабло Эскабар. Можа, палітычна прытулку прыехаў у амерыканцаў прасіць? А вы як думаеце, падобны чалавек на Лукашэнку ці не? Расейскаму пісьменніку-сатырыку Міхаілу Салтыкову-Шчадрыну прыпісваюць такі выраз. Калі я засну і прачнуся праз 100 гадоў, мяне спытаюць, што зараз адбываецца ў Расіі, і адкажу: п'юць і крадуць. Дакладна невядома, казаў так Салтыкоў-Шчадрын ці не казаў, але выраз стаў крылатым. Тое ж можна сказаць пра адмену роумінгу так званай саюзнай дзяржаве Расіі і Беларусі. На пуле первого пахваліліся, што па этаму пытанню дасягнута дамоўленасць. Але ж размовы пра гэта вядуцца гадамі, ці ўсё ж гадамі. Хутчэй і тое, і другое. Таму, відаць, і праз 10 гадоў зноў будзе дасягнутая дамоўленасць. Хацелася, каб да гэтага часу ўжо не было тых дамаўляльнікаў. Мы ўжо распавядалі, што на Віцебшчыне міліцыянты пачалі так званую адпрацоўку ў вобласці.
Але такія меры праводзяцца не толькі на Віцебшчыне, а па ўсёй Беларусі. Усё это накіравана на ўзмацненне дысцыпліны і грамадскага парадку. Нядаўна такія рэйды прайшлі на Міншчыне, у прыватнасці на тэрыторыі Капыльскага раёну. Нават амапаўцаў падключылі. Ці то для большага застрашвання, ці то зусім рабіць ім няма чаго. Паводле міліцэйскай інфармацыі, чвэрць правапарушэнняў учыняецца ў сельскай мясцовасці ў асноўным беспрацоўнымі асобамі, якія злоўжываюць алкаголем. Але ці дапамогуць такія меры? Пытанне спрэчнае. Тым не менш, пачалося это ў красавіку, калі на вясковыя праблемы звярнуў увагу Лукашенка. Але не там міліцыянты дармаедаў шукаюць. Тым часам у Курапатах на месцы масавых сталінскіх расстрэлаў у 30-х гадах зноў паламалі крыжы. Гэтым разам знеслі крыжы з надпісамі беларускім сялянам, беларускай інтэлігенцыі і іншыя, а таксама імянныя крыжы ахвярам, што ставілі родзічы, у тым ліку на польскай мове. Яшчэ раней з вялікага крыжа, пастаўленая ў 1989 годзе на ўваходзе ў Курапаты, адбілі абраз Маці Божай Курапацкай, намаляваны Алесем Марачкіным. І тут вінаватых міліцыянты не знойдуць, яны нават шукаць не будуць. Магчыма, это зрабілі адмыслова перад візітам Пуціна. Атрымоўваецца, мала таго, што расстралялі невінаватых людзей, дык яшчэ праз 100 гадоў здзекуюцца над іх пахаваннямі. Але міліцыянтам не да Курапатаў. Прыгрэла сонца, і яны пайшлі наводзіць парадак на пляжах. Жыхарка Лепеля была вельмі здзіўленая таму, што нельга рабіць на пляжах. Как думаете, что нельзя делать на этом пляже, за что я чуть ли не получила штраф? Аказваецца, загараць лежачы нельга, толькі стоючы. А то забалдзееш ад сонца, заснеш, а хтосьці рэчы сапрэ. Ці не дай Бог згвалціць? Нельга загараць у слухаўках, раптам каманды не пачуеш. Нельга пакідаць рэчы на беразе, калі заходзіш у ваду. А то сапрэ які зламыснік, а міліцыянтам шукай яго. Таму, калі ідзеш на пляж адна ці адзін, трэба ісці адразу з дому ў купальніку ці ў плаўках. Але тут могуць аштрафаваць за неэтычны выгляд. Таму не цёгайцеся па пляжах па аднаму. Тым часам міліцыянты пахваліліся, што летні адпачынак у іх пад поўным кантролем. С приходом летнего сезона сотрудники органов внутренних дел уделяют повышенное внимание местам массового отдыха. По всей стране местные органы власти организовали около 500 таких локаций, практически все у воды. Кроме того, нами определено свыше 300 стихийных пляжей, которые также взяты под контроль. Для охраны правопорядка в местах отдыха, помимо традиционного несения службы пешими нарядами, используем средства персональной мобильности, а также возможности республиканской системы мониторинга общественной безопасности. В труднодоступных местах активно применяются квадрокоптеры. Дзіва што? І камеры усталяваныя, і нават дроны задзейнічаныя. Усё это, па словах міліцыянта, дапаможа вам выдатна правесці час. Важно помнить и о необходимости соблюдения правил сохранности имущества в местах общественного отдыха. Соблюдение установленных правил позволит отлично провести время. І дабавіць няма чаго. Прыемна адпачынку ў нашым канцлагеры. Не толькі на лайдакоў вяскоўцаў звярнуў увагу Лукашенка на сельскагаспадарчай нарадзе 16 красавіка. Тады ж ён распавёў пра злачынцаў, што прадавалі мяса здохлых жывёл. В Любани, Минской области, не знаю даже как назвать этих людей, дошли до того, что изымали из скотомогильников туши падшего крупного рогатого скота, разделывали их и продавали на мясо в кавычках населению. І вось міліцыянты адсправаздачыліся, злачынцы затрыманыя. Атрымоўваецца, дагэтуль не ведалі, чакалі, пакуль гаспадар фас скамандуе. А напрыканцы яшчэ крыху крынжу. У сталіцы сельскагаспадарчай навукі, горадзе Горкі, там, дзе малочныя горкі, на цэнтральнай плошчы прайшлі спаборніцтвы па грамадзянскай абароне сярод працоўных калектываў раёну. Усяго спаборнічалі 12 камандаў. Душа ее поет, кап-кап-кап, известный глаз Маруси, капают слезы на копье, кап-кап-кап. Таксама прайшлі спаборніцтвы сярод санітарных дружынаў раёну. І першае месца атрымалі малочныя горкі. І не дзіва, дзяўчаты як на падбор. Песню запевай, здесь птицы не поют,
плечу врастаем в землю тут. Горит и кружится планета. Над нашей родиною дым. У каго, а ў гэтых дзядзькаў было сапраўднае свята. Колькі жаночых ножак за адзін раз пабачылі. А да 3 ліпеня, калі будзе адзначацца галоўнае лукашэнкаўскае свята, яшчэ не тое пабачым. На гэтым мы з вами развітваемся. Дзякую усім за прагляды, лайкі і каментары. Усяго вам найлепшага. На жаль, наступны наш выпуск будзе апошнім. Мы часова сыходзім у адпачынак, але будзем спадзявацца, што гэта толькі часова. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, дзяліцеся этим відэа з сябрамі. Калі ж не, просто глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!